Вітаю, шановне господарство! У эфіры «Аб'ектыў». З вами Ярослав Стешик. Дзяржаўныя СМИ рэкламуюць абвешчаны Лукашэнкам год народнага адзінства, а Белсат паказвае, што адбываецца насамрэч. Паляванне на людзей з пісталетамі ды без формы. Эта ситуация вызывает просто бурю возмущения, гнева. Люди что, не могут выйти во двор вечером пообщаться? Але дворовые протесты працягваюцца. Загад здабываць больш біткоинаў. До сих пор властям непонятно, что же делать с электроэнергией от первой АЭС. А заявление по поводу того, что строим вторую АЭС и будем майнить, это глупость. Раство Христова было и будзе. Вопрос календаря – это же ведь вопрос не только, скажем так, практики богослужебной и практики празднования, но это вопрос самоідэнтычнасці. Сёння ў Менску адбыліся суды над грамадзянамі, якіх учора ў дварах мікрараёнаў Уручча, Новая Баравая і Захад брутальна і беспадстаўна атакавалі ўзброеныя людзі ў цывільнай вопратцы. Аказалася, гэта міліцыя прыехала спыніць незаконнае піццё гарбаты і забрала больш за 20 чалавек. Сярод затрыманых ва Ўруччы айцішнік Артём Шуканаў. Як і ўсіх іншых, чый пратакол накіравалі на дапрацоўку, Шуканава пакінулі за кратамі. На судзе аказалася, што калі айці-спецыяліста пакараюць арыштам, сарвецца замежны кантракт на суму 1 мільён еўраў. Падрабязней пра дзікае паляванне Анастасія Русецкая. Сустрэча з суседзямі за кубкам гарбаты для жыхароў вуліцы Ложынскай, што ва Ўруччы, скончылася нечакана. На іх напалі ды затрымалі невядомыя ў масках. Насколько я знаю, просто пили чай, то есть был термос, была пицца, они просто собрались. То есть, насколько видно со стороны, это просто заранее подготовленная какая-то операция, со всех сторон побежали, начали крутить, а за что? Если это такое начинается, все тут, сиди по квартирам, никуда не ходи. Ну пусть продукты носят на дом они, пусть мусор выносят. Сваю версію таго, што адбылося, мае і Міністэрства ўнутраных справаў. Кажуць, што сілавікі адрэагавалі на, цытата, вакханалію ў двары. Ва Ўруччы сабралася група людзей з незарэгістраванай сімволікай і зладзіла ў двары шумнае шэсце. Гуляючы пад гучную музыку і крыкі свяцілі ў вокны дамоў ліхтарыкамі і лазерамі. Міліцэйскія аблавы напярэдадні адбыліся ў 3 менскіх мікрараёнах – Уручча, Новая Баравая і Захад. Агулам затрымалі 25 чалавек. Сярод іх кіраўнік асацыяцыі рэкламных арганізацыяў Валер Боднар. Сёння мужчыну пакаралі 10-дзённым арыштам. Штраф або сотні атрымлівалі і іншыя затрыманыя. Працэсы ішлі ў судах Першамайскага і Фрунзенскага раёну. Абвінавачанне стандартнае – удзел у незаконнай акцыі. Была пицца, был чай, не было никакой символики, то есть мы там по группам разбились, кто-то там обсуждал, как Новый год провел, кто-то там, какие планы, куда поехать. То есть никаких-то там протестных ни акций, ничего не было. Эта ситуация вызывает просто бурю возмущения, гнева. Люди что, не могут выйти во двор вечером пообщаться на какие-то отвлеченные темы или не отвлеченные? Что мы должны по квартирам сидеть, по норам своим? Загады біць і затрымліваць людзей у дварах аддаюць тыя самыя людзі, якія плануюць усебеларускі сход, называючы яго народным. Гэтак учорашнія падзеі пракаментавала Святлана Ціханаўская. Той, хто дазваляе сабе біць беларуса, не мае ніякага права прэзентаваць ягоныя інтарэсы. Мы не перавернем ніякае старонкі пасля таго, як у родных раёнах нам пагражаюць зброяй. Мы будзем стаяць на сваім, пакуль не пабудуем тае краіны і ўлады, якой заслугоўваем. 3 ахвяраў учорашняга міліцэйскага палявання цяпер у шпіталі. Сярод іх затрыманы ва Ўруччы бізнес-аналітык Андрэй Кінаш, а таксама былы фігурант справы Белага легіёну Віктар Мароз, якога ўзялі ў Новай Баравой. Жыхары мікрараёну пастанавілі падаць калектыўную заяву пра пагрозу зброяй і выкраданне людзей. Паляванне на людзей – гэта тая традыцыя беларускай улады, ад якой яна не збіраецца адмаўляцца, нягледзячы ад абставінаў. І калі зараз асноўная актыўнасць якраз перайшла ў двары, то ўлады не могуць яе ігнараваць. Яны лічаць, што не павінны ігнараваць ніякія праявы публічнай актыўнасці.
Стратэгія ўладаў не мае нічога новага. Усё тыя ж рэпрэсіі ды затрыманні, зазначае Віталь Цыганкоў. Розніца толькі ўзровень гвалту. Але спыніць пратэсты рэпрэсіямі не ўдасца, упэўнены эксперт. Гэтая, скажам, в пэўным сэнсе паўза, якую в пэўных вялікіх пратэстах, яна адначасова паўза і збірання нейкіх новых сілаў, паколькі многія людзі ўжо разлічваюць на весну, разлічваюць там ці на 25 сакавіка, ці на іншыя падзеі весны. Затрыманні, суды, арышты. 5 месяцаў запар пасля жнівеньскіх выбараў беларусам даводзіцца жыць у стрэсе. Наступствы могуць быць цяжкія. Праблемы са здароўем, зніжэнне працоўнай прадукцыйнасці, ды не толькі. Папярэджвае псіхолог Лілія Ахрэмчык. Это примерно то же самое, что переживали евреи после Холокоста. Это тяжелейшая эмоциональная травма, которая будет сказываться потом на многих поколениях. Вот этот страх. Кто-то ходил, кто-то будет бояться формы, кто-то будет бояться правоохранителей. У змаганні са стрэсам спецыялістка раіць не саромецца звяртацца да псіхолагаў, а таксама не заставацца на самоце, быць побач адно з адным і дзяліцца пачуццямі. Анастасія Русецкая, Белсат. І вось як стала вядома ў гэтыя хвіліны, у Менску на вуліцы Бяды людзі ў цывільным, хутчэй за ўсё гэта сілавікі, спрабуюць затрымаць грамадзянаў. А мы працягваем. Марыя Калеснікава застанецца пад вартай як мінімум яшчэ на 2 месяцы. Следства працягнула меру стрымання для чальца прэзідыуму каардынацыйнай рады да 8 сакавіка. Цяпер яна ў жодзінскім ізалятары. Марыю Калеснікаву 7 верасня выкралі людзі ў цывільным у цэнтры Менску. Праз некалькі дзён высветлілася, што КДБшнікі спрабавалі прымусова вывезці яе ва ўкраіну праз мяжу. Але ў нейтральнай зоне Марыя парвала пашпарт і вярнулася на беларускую тэрыторыю. Яе ўзялі пад варту ў межах крымінальнай справы аб публічных закліках да прычынення шкоды нацыянальнай бяспецы. Еўрапарламент уганараваў Марыю Калеснікаву разам з іншымі прадстаўнікамі беларускага грамадства прэміяй імя Сахарова, гэтак ацаніўшы ейны ўнёсак у барацьбу за правы чалавека. Беларускія і міжнародныя праваабарончыя арганізацыі прызналі Калеснікаву палітзняволенай. Як паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна», на сёння ў Беларусі 169 палітвязняў паводле крымінальных справаў. Гэта палітыкі, прадпрымальнікі, блогеры, актывісты, удзельнікі акцыяў. Большасць трапіла за краты ў сувязі з паслявыбарчымі пратэстамі сярод палітзняволеных і журналісткі нашага тэлеканалу Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. На лаве падсудных і школьнікі, і пенсіянеры. 17-гадоваму Артёму Зелянкову прысудзілі паўгода хатняй хіміі. Гэта абмежаванне волі ў месцы пражывання. Яшчэ ўвесну падчас акцыі пратэсту ў Берасці Артём спрабаваў спаліць чырвона-зялёны сцяг. А ў менскага паэта Яна Грыба, узростам 84 гады, за ўдзел у маршы мудрасці аштрафавалі ажно на 1160 рублёў. Таксама без літасці судзілі і жанчын. Вольга Старасціна. Да 6 гадоў турмы пагражае Дар'і Паляковай за парваны рукаў курткі міліцыянта. Разгляд крымінальнай справы распачаўся ў суде Ленінскага району Берасця. Обвиняют в том, что я препятствовала правосудию, нанесла телесные повреждения, побои. Обвиняют в том, что порвала куртку. Падчас адной з нядзельных акцыяў пратэсту Дар'я разам з іншымі жанчынамі спрабавала абараніць свайго калегу з прафсаюзу РЭП, якога брутальна затрымлівалі міліцыянты. Ой, я благодарен этим женщинам за мужество и отвагу, которые они проявили, решивши таким образом мне помочь. Спачатку за абарону Александра Дар'я трапіла ў изолятор, а пазней супраць яе распачалі крымінальную справу. Также выставили исковое заявление, чтобы при постановлении обвинения с меня взыскали сумму куртки. Так как она была немного изношенная, то там сумма не новой куртки, стоимость не новой куртки. Что за этот рукав человека? Это непропорционально как-то содеянному. Он по шву порвался. Я до сих пор не знаю, как он порвался. По шву там видно, порвался. И за такой порыв наших граждан нас судят. Ни за что. Дар'я удава, сама гадуе 2 дзетак. Прызнаецца, што спадзявалася на калядны цуд. Але суддзя Святаслаў Каліна не спыніў ганебнага суда. Працяг разгляду крымінальнай справы адбудзецца 15 студзеня. Это выполнение распоряжения Лукашенко для силовых органов.
кто коснется сотрудника милиции руками, тому отрубать руки. Поэтому при рассмотрении данного уголовного дела, в общем-то, надеяться на оправдательный приговор не приходится. А нават калі некаму зачытваюць апраўдальную пастанову, то гэта не азначае канца справы. Гэтак суддзя Віталій Янюк апраўдаў жыхарку Наваполацку, якая ў кастрычніку проста ішла па сваім горадзе з дамскай сумачкай, на якой была бел-чырвона-белая стужка. Мяне таксама, калі выклікалі ў міліцыю, пра стужку акцэнтавалі ўвагу, я казала, што гэту стужку я ўжо нашу там 12 больш за 10 гадоў, ну але так гэта кажуць апазнавальны знак цяпер у іх лічыцца. Неўзабаве сумленнага суддзю звольнілі, а справу Кацярыны Вінакуровай на просьбу пракуратуры вярнулі на перагляд. Справа давняя, и сроки зусім уже вышли, больше 2 месяцев прошло. А то, что они там отменили и какие-то свои закорючки юридичные находят, чтобы его по новой рассматривать, это уже надуманное явно. Хоць і надуманае, але выгаднае для ўладаў. Цяпер за тое, што ішла па вуліцы, Кацярына мае заплаціць 290 рублёў штрафу. На яе месцы можа апынуцца кожны, да? Потому что ведаем, што чалавек можа пайсці за хлебам і апынуцца невядома дзе. Вось, і таму, канешне, такая падтрымка, ну, патрэбна. Нельга хадзіць і нельга пісаць. За нібыта абразлівы каментар пад фотаздымкам міліцыянта ў цывільным гарадзенку Юлію Аршун асудзілі на 2 гады так званай хатняй хіміі. Вольга Старасціна, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву». У новым годзе Сусветны банк прагназуе падзенне беларускай гаспадаркі амаль на 3% валавога ўнутранага прадукту. Замежны дзяржаўны доўг зноў пабіў рэкорд за ўсю суверэнную гісторыю. У бюджэце дэфіцыт, а золатавалютныя рэзервы за год зменшыліся на 20%. У чым прычына эканамічнага крызісу, разбіралася Катя Малей. Паводле прэс-службы Нацбанку за мінулы год айчынныя міжнародныя рэзервовыя актывы скараціліся амаль на 2 мільярды долараў, або трохі болей, чым на 20%. Абумоўлена гэта тым, што Беларусь была вымушаная выплачваць дзярждоўг. Да таго ж экспарт рос не так хутка, як хацелася. Тлумачыць ва ўрадзе. Недахопы трэба было нечым закрываць. Закрывалі іх міжнароднымі рэзервамі. А каб у сваю чаргу папоўніць іх, бралі дадатковыя даўгі, распавядаюць адмыслоўцы. На пачатак года вонкавая запазычанасць склала рэкордныя 18 мільярдаў 151 мільён долараў. Калі эканоміка падае пры росце доўга дзяржаўнага на 26%, гэта можна лічыць дзяржаўнай проста знявагай, альбо тым дзеяннем, які стварае для нашай краіны рызыкі страты незалежнасці. Летась Беларусь выдаткоўвала больш, чым зарабляла. Гэта і прывяло да таго, што бюджэтная сальда, розніца паміж доходамі і выдаткамі, пагоршылася больш як на 5 мільярдаў рублёў. Калі ў 2019-м адзначаўся салідны прафіцыт бюджэту, то ў 2020-м ён ператварыўся ў дэфіцыт. Уже на сегодняшний день по проекту бюджета на 2021 год мы видим, что будут серьезные сокращения в сфере ЖКХ. Это означает, что тарифы ЖКХ будут с одной стороны расти, а с другой стороны качество услуг ЖКХ будет снижаться, потому что денег в системе ЖКХ станет меньше. Проще говоря, платить будем за ЖКХ больше, а услуги получать хуже. Паводле эксперта, рэцэпт дабрабыту адзін – жыць па сродках. Апытаныя ж намі магілёўцы крызісу або яшчэ не адчулі, або ўжо прывыклі да пустых гаманцоў. Я на пенсии, я ничего не терплю. Мне регулярно платят, я довольна. Я бы не сказал, что экономика наша к кризису даже идет. По-моему, посмотреть вроде бы нормально. Волна во всем мире, и пошло-поехало. Тем более своего золота нету, ничего нету. Вся система виновата. И низы, и верхи. Мы в условиях кризиса живем последние несколько десятков лет. Поэтому кризисы есть, кризисы будут до тех пор, пока этот режим не поменяется. Я думаю, что экономика у нас еще пока не хворает. Мінфін Беларусі падае абмежаваны аб'ём інфармацыі, да яшчэ са спазненнем. Тым не менш, з урыўкаў міністэрскай статыстыкі эксперты робяць выснову. Эканоміка спаўзае ў крызіс, магчымы нават дэфолт. Пытанне толькі, з якой хуткасцю ўсё будзе пагаршацца. Катя Малей, Белсат.
Затое у Александра Лукашэнкі заўжды шмат ідэяў, як хутка зарабіць грошай. Цяпер ён абяцае пабудаваць яшчэ адзін парк высокіх тэхналогіяў, альтэрнатыўны, ды энергію адразу з 2 атамных станцыяў накіраваць на здабычу біткоінаў, лічбавай крыптавалюты. Аднак на такую справу трэба галоўны рэсурс – айцішнікі. Кірыл Смяглікаў працягне. Пакуль эканоміка Беларусі падае, кошт біткоіну пабіў чарговы рэкорд. Сёння найвядомейшая крыптавалюта каштуе ўжо больш за 35,5 тысяч долараў. Лукашенко таксама сочыць за ўзлётам электронных грошай. Так при любой электроэнергии можно строить эти фермы, как они их называют, и клепать эту валюту. Што праўда, майніць крыпту Лукашенко хоча ад энергіі адразу 2 АЭС. Толькі пакуль до конца не зразумела, куды падзець энергію ад першай, а тут яшчэ і высокарызыкоўны актыў, типу биткоин. Вынашивать планы по поводу того, а давайте на государственном уровне майнить биткоин, ну, с таким же успехом можно предложить на государственные деньги сыграть в Монте-Карло. Ну, а что, есть же шанс выиграть? Так само на заводе «Горизонт» Лукашенко уручили лазерный телевизор. А я разберусь? Да, вы разберетесь, да. Нет, не сложно, все достаточно просто. На сторонце заводу написано, что лазерный телевизор засвоили першими у СНД. Модель LT400F выпустили ў 2020 годзе. Толькі адразу знайшоўся вельмі падобны гаджет у кітайскай краме AliExpress. Кошт прыкладна $650. Прадаецца некалькі гадоў. Не толькі лазерным тэлевізарам стаў адметны гэты візіт. Лукашенко назваў «Горизонт» ды інавацыйны цэнтр электронікі пры заводзе новай альтэрнатывой парку высоких технологий. Часть компаний, работающих в парке высоких технологий, уже релоцировались в другие страны. Часть компаний, возможно, вынашивают такие планы. Новых резидентов, по крайней мере, иностранных, в нынешнем инвестиционном климате не ожидаются. Ну и совокупность этих причин, наверное, привела к тому, что ПВТ перестал быть любимым проектом у Лукашенко. Сведчыць пра гэтай змены ў працы парку высокіх тэхналогій. Апошняя інавацыя – рост ад прыбытковага падатку для працаўнікоў ПВТ на 4%. Раней яны плацілі 9, цяпер 13. Не так моцна б'е па кішэнях айцішнікаў, важнейшыя страты рэпутацыйныя. Больш сумна за тое, што дзяржава гарантавала заўжды, што умовы дзеяння IT-бізнесу ў парке высокіх тэхналогій будуць нязменныя. І гэтыя гарантыі выконваліся апошнія з моманту заснавання парка. І гэтая рэпутацыя, яна была заўжды і дапамагала вельмі новым кампаніям. Цяпер жа пра нязменнасць правілаў гульні казаць не прыходзіцца. А гэта для замежных інвестараў непрымальная рызыка. Пра тое, што Беларусь у цяперашніх палітычных умовах чакае імаверны суход айцішнікаў, казаў і Аркадзь Добкін, заснавальнік самай вядомай і багатай IT-кампаніі краіны ИПАМ. Я головой не понимаю, как может происходить то, что происходит. То есть это тяжело понять. А к чему это приведет, то это может быть действительно самый большой исход там, за последние 30 лет. Это очень вероятная штука. Это будет очень больно и обидно, потому что это значит, что несколько генераций людей, скорее всего, опять исчезнут из Беларуси. Пакуль жа айцішнікі хутчэй у чаканні. Але наўрад ці сярод іх засталося шмат адмыслоўцаў, хто не задумаўся б пра пераезд. Кірыл Смяглікаў, Белсат. Каталікі святкуюць Раство 25 снежня, а праваслаўныя 7 студзеня. Такое сцверджанне можна пачуць даволі часта, але наколькі яно дакладнае, мае калегі разабраліся ў тонкасцях хрысціянскіх календароў. Дата Раства або Божага нараджэння у праваслаўных і каталікоў адна. Розныя дні святкавання. Гэта толькі пытанне календара – грыгарыянскага або юліянскага. Прычым значная частка цэркваў праваслаўнага свету, 9 з 15, святкуе Раство 25 снежня, у адзін дзень з каталікамі. А 7 студзеня свята сустракаюць толькі цэрквы, што жывуць паводле юліянскага календара – ерусалімская, расейская, сербская, грузинская, польская і украінская. Вопрос календаря – это же ведь вопрос не только, скажем так, практики богослужебной и практики празднования, но это вопрос самоидентичности. Русская православная церковь в свое время
после революции вслед за государством также пыталась перейти при патриархе Тихоне, однако верующие, консервативные верующие не восприняли этого. Розніца паміж старажытна-рымскім юліянскім календаром і новым грыгарыянскім складае 13 дзён. Назапасілася яна таму, што зямля робіць абарот вакол сонца на 12 хвілінаў павольней, чым лічылі старажытныя рымляне. У 2100 годзе гэтая розніца павялічыцца да 14 дзён. І згодна з гэтаю логікай, раство паводле старога стылю праваслаўныя павінны будуць адзначаць ужо 8 студзеня. У які дзень нарадзіўся Ісус, дакладна невядома. 25 снежня ягоныя народзіны пачалі адзначаць толькі ў 4 стагоддзі. Армянская апостальская царква, напрыклад, святкуе каляды не 25 снежня, а 6 студзеня, у адзін дзень з вадохрышчам. Пытанне, якім календаром карыстацца, 2 гады таму паўстала ва ўкраіне, калі Канстанцінополь прызнаў права ўкраінскіх праваслаўных вернікаў на самастойнасць. Раство парафіяне праваслаўнай царквы Украіны па-ранейшаму святкуюць 7 студзеня. В Украине присутствует очень высокий уровень религиозной конкуренции между православными, Московским патриархатом и ПЦУ. Поэтому любой шаг, любое какое-то новшество, оно может быть использовано оппонентами против тех, кто эти реформы праводзяць. Паводле апытання групы «Рэйтынг», святкаванню раства па-ранейшаму 7 студзеня аддаюць перавагу 64% украінцаў. Пры гэтым праваслаўныя ў постсавецкіх краінах часта не надаюць значэння захаванню рэлігійных абрадаў. Даследчы цэнтр П'ю адзначае, што ў Беларусі ды ўкраіне штотыдня наведваюць царкву толькі 12% тых, хто вызначае сябе праваслаўным або праваслаўнаю. У Расіі гэткіх асобаў яшчэ менш – 6%. Як сцвярджае рэлігіязнаўца Дмітрий Гаравы, раство шмат для каго не столькі рэлігійнае свята, колькі атрыбут нацыянальнай культуры. Александр Папко, Ірына Дарафейчук, Белсат. Адразу пасля аб'ектыву глядзіце размову дня Владзіміра Мацкевіча на вельмі біблейскую тэму «Як не ўпадаць у адчай і бачыць святло нават у самыя цёмныя дні». З вами быў Ярослав Стешык. Да сустрэчы.